Автобус рухаецца маршрутам нумар 27А. Наступны прыпынак – вуліца Нагорная. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Вас вітае адкрытае акцыянернае таварыства «Гомель Абл Аўтатранс». Жадаем вам прыемнай паездкі. Вуліца Нагорная. Наступны прыпынак – універсам Бранскі. Наступны прыпынак – універсам Бранскі. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Універсам Бранскі. Наступны прыпынак – вуліца Агарэнкі. Наступны прыпынак – вуліца Агарэнкі. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Вуліца Агарэнкі. Наступны прыпынак – Лядовы палац. Наступны прыпынак – Лядовы палац. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Лядовы палац. Наступны прыпынак – Дружба. Наступны прыпынак – Дружба. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Дружба. Наступны прыпынак – вуліца Галавацкага. Наступны прыпынак – вуліца Галавацкага. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Вуліца Галавацкага. Наступны прыпынак – цэнтральная паліклініка. Наступны прыпынак – цэнтральная паліклініка. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Цэнтральная паліклініка. Наступны прыпынак – Мельнікаў луг. Прыпынак – Мельнікаў луг. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Мельнікаў луг. Наступны прыпынак – фабрыка «Спартак». Прыпынак – фабрыка «Спартак». Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Фабрыка «Спартак». Наступны прыпынак – універмаг «Гомель». Фабрыка «Спартак». Наступны прыпынак – універмаг «Гомель». Наступны прыпынак – універмаг «Гомель». Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Універмаг «Гомель». Наступны прыпынак – фабрыка 8 марта. Наступны прыпынак – фабрыка 8 марта. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Фабрыка 8 марта. Наступны прыпынак – Беларускі дзяржаўны універсітэт транспарту. Наступны прыпынак – Беларускі дзяржаўны універсітэт транспарту. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Беларускі дзяржаўны універсітэт транспарту. Наступны прыпынак – вакзал. Наступны прыпынак – вакзал. Канцавы. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Вакзал. Канцавы. Калі ласка, пакіньце салон аўтобуса.